Раней людзі на хутарах жылі. Не так, як зараз, што ўсе ў адной вёсцы. А параскіданы гаспадаркі былі па ўсім наваколлі. І толькі час ад часу збяраліся суседзі, каб пагаманіць, распавесці пра тое, што чулі. Ці запрасіць да сябе ў госці, або на якую някладную працу, абяцаючы ці шчыра заплаціць, ці адробіць потым, як з'явіцца неабходнасць. Розныя людзі жылі, але найболей сумленныя, працавітыя. І вось аднаго разу прыбіўся на хутар адстаўны салдат. Вядома ж, што ён мог выслужыць за сваю царскую службу, якіх пару рублёў, ды колькі бліскучых медалёў. А хоць на тыя часы это былі і большыя грошы, толькі пабудавацца на іх было немагчыма. Вось і хадзіў адстаўны салдат па хутарах, прасіў у людзей дапамогі. Звалі яго Машка. Чалавек ён быў неблагі, ветлівы. Вось і людзі паабяцалі дапамагчы. Але запрасіць, то запрасіў, а трэба ж нечым мужчын і частаваць, бо яны ж не проста так пазбіраюцца, а будуць кожны дзень зранку да вечару цяжка працаваць. То і сёе прыкупіў салдат, нешта спагадлівыя суседзі далі, але ўсё роўна было малавата. Ён і сам гэта адчуваў. А пад бокам у яго ж стары дзед, Сахвей ягонае імя было. І такі ўжо той стары, схвапны быў, што ва ўсім наваколлі пашукаць не знойдзеш. Вось да яго і звярнуўся Машкан, каб пазычыў тое, сёе з прысмаку. А далей было так. Як смачна. Горача. Паважаны Сахвей, Няма ў мяне нічога, Машкан, няма. Але ж галодныя людзі, не працаўнікі. Да я і сам ведаю. Дык шукай якіх прысмакаў. То где ж мне іх знайсці? Шукай. А ў мяне няма нічога, няма, чалавеча. Хутка і сапраўды того збярэцца. А ў мяне скрылька сала ці якого мяса няма. Трэба не круціцца. Ды толькі як? Прамовіў гэта Машкан сам сабе і прылёг на духмяную траву. Але які сон, які адпачынак, калі зусім іншым галава забіта, круціўся з боку на бок, а потым раптоўна ўскочыў на ногі. А што? А чаму не выйсці? Чаму не? Цяпер ты у меня паскачаш, стары злыдзень. Цяпер ты у меня будзеш ведаць, як з мяне здзеквацца. Стары дзед пазяхаў на печ. На двары ўжо цямнела. Што рабіць чалавеку пад старасці гадоў, калі ён мае моцную гаспадарку, калі ў яго ўсё ёсць, калі на яго пастаянна працуе пару парабкоў? А тым часам на вуліцы не ўсе спаць. Машкан чакаў сваёй часіны дзейнічаць. Праспявалі другія пеўні, і ён амаль нячутна праслязноў да кладоўкі, дзе ў старога гаспадара хранілася ўсё сала ды мяса. Машкан дзейнічаў. Наклаў вялізны мех сала з мясам, набраў сыру ды іншых прыпасаў і падаўся назад. Адышоў далекавата, а потым усміхнуўся сам сабе. Што это я у чалавека нават дазволу не запытаўся. Трэба обратно вярнуцца і ўсё па-людскі зрабіць. Каб потым не крыўдзіўся і іншым не гаварыў, што яго не папярэджвалі. Дзед Сахвей! Хто там? Але ж Машкан не адказваў, чакаў, калі Сахвей адзавецца. Той прагарланіў. Хто там? Што трэба? Чорт сала нарэзаў і вам перадаў. Уцікай, пакуль я на цябе сваіх парабкаў з сабакамі не спусціў. Амаль сказана вам сала даць і нікому болей. Уцікай, каб позна потым не было. Я не жартую. Отказываешься от чертового сала? Вертаешь его обратно? Черту! Я так и передам. Так і перадай, не трэба мне чортавага сала. Ну, добра. Пошел солдат по кладышцы, знайшоў сала по незгадышцы. Не брал, не крал, сам Сахвей подаровал. Сабраліся людзі на талаку да Машкана. Працавалі шчыра, ды елі смачна. Ды яшчэ і гаспадара хвалілі, што частуе іх, не шкадуючы. А стары Сахвей, знайшоўшы прапажу, прыбег на будоўлю, схаваўся ў кустоўі і захарлаў. Машкан зладзей, і ўсе вы тут машканы. Калі хату паставілі, то і той хутар Машканамі празвалі, а потым і вёска ад яго пачалася.